Одной из галоўных падзей у святкаванні дня вызвалення Гомеля стане военная рэканструкцыя. Яна пройдзе ў нядзелю 26 лістапада ў раёне Любенскага возера. Нагадаем, сёлета Гомель святкуе 74-ю гадавіну з дня вызвалення ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Мітынгі, сустрэчы з ветэранамі і іншыя мерапрыемствы праходзяць на працягу ўсяго гэтага тыдня. А ў нядзелю адбудзецца рэканструкцыя гістарычнага эпізоду, калі падчас гомельска-рэчыцкай аперацыі войскі Беларускага фронту змаглі прарваць абарону праціўніка і стварылі пагрозу паўднёвому флангу групы армій «Цэнтр». У мерапрыемстве прымуць удзел прадстаўнікі больш як 10 ваенна-гістарычных клубаў Беларусі. Яны прадэманструюць дзеючую рэтратэхніку перыяду вызвалення. Рэканструкцыя пройдзе ў гістарычным месцы на злучэнні Любінскага возера і ракі Сож. Гэта недалёка ад 5-га мікрараёна. Арыенцір – аўтобусны прыпынак пляж Ропаўскі. Пачатак а 12-й гадзіне. Ребят будут ночевать непосредственно так же, как в те дні, в военных палатках, зимой с буржуйками. Вот. Последняя ночь перед мероприятием. Достаточно много различных и интерактивных площадок. То есть в этом году немножко больше расширенном таком формате будет проводиться и реконструкция. И помимо этого еще привлечены различные другие силы, то есть различных учреждений. Я знаю, что там выставки будут помимо этого. Вот. Ну и для сугрева все-таки будут у нас и чай, и кофе. То есть там непосредственно будет организованный и общепит.